Сава — осел да сонца. Сава лятала па начы, з сабою птушкам смерць насіла, хаўтурны спеў ім пеючы. Сама ж там драла іх, сама і галасіла. Ды не заўважыла, як прахапіўся дзень, і сонца яркага прамень дарэшты асляпіў ёй вочы. Сава ўцячы тут хоча, ды вось беда. Нема дупла нідзе, заплакала сава ў бядзе, ну хто саве паможа? На шчасце, ёй тут лёс паслаў знаёмага отца і кажа ён: «Не плач, сястрыца, ды то не гаруй, з бяды мы выберемся самі, і сонцу нам не прыйдзецца скарыцца. Я вушы доўгія на сонцы развяду і засланю яго вушамі, як только сонца ўсё закрые галу, як цемра ўсё закрые галу, як прыйдзе прыкрае святло, тады ляці сабе ў дупло сабе памалу». І наш асёл за працу ўзяўся шчыра, як можна свае вушы шыра ён растапырыў, распластаў і проці сонца стаў. Калі ж налево глянуў коса, святла там яркая палоса. Ён гоп на левы бок, пасля глядзіць, святло і справа, нарэшце бачыць, дрэнна справа, скакаў, скакаў і ўжо на сілу ходзіць, а сонца ўсё ніяк не шкодзіць. Нарэшце, аслу нарэшце ясна стала: каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Вось эту праўду едкіх слоў нясу абураныя на фашысцкіх соў і іх заступнікаў аслоў.